З війни зустріли матірки сином Василь Зуйодник. З війни зустріли матірки сином і виглядали, радили невесток, а сын яе додому не прийшов. Пришло короткое, пропал без весток. Сябры прасмуткавалі, земляки, слязу змахнула у потайкі дзяўчына. Не вернецца, знаць слёз яе такі, ды толькі сын для маці не загінуў. Знаходзіць маці тысячу прычын, чаму так доўга сын яе ў дарозе, чаму нідзе разгладзіць ёй маршчын і высушыць на родным твары слёзы. Яна, між рэчаў самых дарагіх, кашулі сына бережна хавае, святочным днём падоўгу каля іх стаіць, гамоніць з імі, плача і ўздыхае. І ёй успамінаецца тады, як сын казаў: «Вярнуся, не загіну, чакай мяне, чакай». Ідуць гады, і кожны дзень чакае маці сына.